Вінницькому обласному радіо 80 год. Гаворыць Гомель. У эфіры перадача Гомельскаму абласному радыё 80. Перад мікрафонам я, аўтар і вядучий Михаил Болсов. Вось сказаў на пачатку гаворыць Гомель, і міжволі мільгнула думка. Колькі ж разоў гэты выраз гучаў з вуснаў Віктора Васильевича Вінакурова за 28 гадоў працы дыктарам на абласным радыё. Упэўнены, унушальная лічба атрымалася. Столькі часу на адным месцы ў ролі дыктара такое пад сілу не кожнаму. З вас можа хто-небудзь запярэчыць, маўляў, што тут цяжкага, сядзі перад мікрафонам і гавары. Паверце на слова, гэта не так. Спецыфіка незвычайная. Тое, што дар Божы трэба мець, адназначна. Але і гэтага мала. Патрэбна дасканалае веданне мовы, пастаянная праца над сабой, моц духу і нерваў, багатую на пачуцце душу. Усе гэтыя якасці уласцівы Віктару Васильевичу. А як ён стаў дыктарам? З чаго пачыналася ўсё? Пацікавіўся ў яго. Случай привел меня на радио. Учась в Бресте, я однажды написал студенческий реферат на тему публицистика Горького. Я читал. Ну а когда я закончил, преподаватель Рубцов Анатолий Борисович сказал: «Ну, говорит, вы прямо как Левитан». А потом я закончил институт, получил направление в распоряжение Витебского облано. Я вдруг услышал по радио объявление, что Витебскому радио потребуется диктор, мужчинский голос. Но я подошел, мне дали начитать одну страницу, вы нам подходите, говорит. Вот таким образом я и стал диктором радио. А як вы апынуліся ў Гомелі? Я был на соревнованиях по шашках на первенстве республики. Услышал, что здесь тоже требуется мужской голос. Я уже был женат. Жена мне объявила, что у нас ожидается прибавление семьи, а там мне что-то квартиру не спешили давать. Ну, и я подошел сюда. Дали мне текст о Пантелеймоне Лепешинском, когда я прочел, предложили сюда переезжать. Я дал свое добро и с тех пор проработал в Гомеле 28 лет. И ни о чем не жалею, что тогда я дал добро свое. Калі вы прыйшлі на гомельскае радыё, якая тут была абстаноўка, хто працаваў у радыёстудыі? Обстановка была такая, что до сих пор дает мне в жизни положительный тонус. Почти все одногодки под тридцатку, энергичные, веселые. Было все, говорится, работать так работать, отдыхать так отдыхать. И могли и в шахматы иногда сразиться там крепко, но дело разумели. Диктором тогда работала Нелли Мироновна Медведева. Чудесный человек, фронтовичка. Только приятные воспоминания остались, в общем, о ней. Операторы были Володя Процко и Рыгор Нафтолин, потом который пошел в редакторы. Из творческих работников Тюкша Вячеслав Иванович, Гаврилова Евгения Александровна, Корчемный Николай, Шаферов Иван. Главным редактором Иван Никитич Горбачев был, понимали друг друга. Я таксама працаваў разам з вамі і ведаю, што радыёслухачы заўсёды з захапленнем адгукваліся аб вашым дыктарскім майстэрстве. В Витебске я поступил, как говорится, по системе пришел, увидел, победил. Но потом, когда поработал немножко, я увидел, какая сложная, архитрудная эта профессия и какая нервная, без права на ошибку. Скажыце, а у каго вы все-таки вучыліся майстэрству? Учеба была такая на первых порах. Мне дали в Витебске километр пленки магнитофонной и сказали: учись, даем тебе ключи от аппаратной, приходи, ставь пленку эту, ходи в студию и читай, что тебе заблагорассудится. И так пробовал владеть голосом. Потом пошли семинары. Увидел дикторов Кургана Илья Львовича, Ботвинник, Стасевич была Лилия Ефремовна, Антипов Николай. Семинары то проводили, как правило, из Москвы люди. Юрий Семенович Ярцев, Юрий Борисович Левитан, Высоцкая приезжала. Весь цвет зубров дикторских уже в Москве, когда стал попадать на всесоюзные семинары. Опыт, он, конечно, не на голом месте возрос, а все это был труд, сколько приходилось это штудировать, слушать внимательно известия, минские, московские. Какое это было удовлетворение послушать на два голоса известия из Москвы. Радио – это моя жизнь была, это моя любовь. На работу я шел радостно и с работы радостно уходил. А это уже, согласитесь, счастье. Паўтару, 28 гадоў гучаў у эфіры голас Віктора Васильевича Вінакурова. Гэтым голасам агучвалася гісторыя нашай вобласці, у якой былі старонкі і перамог, і няўдач. Але бадзёрасць, упэўненасць, жыццёвая сіла адчувалася ў кожным яго слове. І гэты настрой перадаваўся шматлікім слухачам. Недарэмна праца Віктара Вінакурова адзначана шматлікімі дыпломамі і граматамі. Сярод іх падпісаныя старшынямі Дзяржтэлерадыёкамітэтаў БССР і былога Саюза. Сёлета ветэрану радыё споўнілася 70. Але яго фізічнаму і духоўнаму запалу могуць пазайздросціць і маладыя. Пенсійная кніжка не стала атэстатам старасці для гэтага улюблёнага ў жыццё чалавека. Ён майстар спорту па шашках, вялікі аматар шахмат, кулявой стральбы, па-ранейшаму удзельнічае ў многіх спаборніцтвах. Часта можна пабачыць Віктара Вінакурова з унукамі Віталем і Алінай. «Вырасціць іх да паўналецця — вось моя чарговая жыццёвая праграма», — гаворыць ён. Хочацца пажадаць, каб задуманае дзядуля ажыццявілася. Наша перадача на гэтым заканчваецца. Дарэчы, на яе пачалі паступаць першыя водгукі. Дзякуй. Чакаем новых лістоў, званкоў. Пішыце: Гомель, Пушкіна 8, абласное радыё, або тэлефануйце 77 61 16. Для вас у эфіры працаваў Міхаіл Болсун. Міру і добра вам, шаноўныя. Гомельскому областному радио 80 год.